Прывітанне, я Максим Жабанкоў, і гэта праект 100 год Белкіно. Пра шляхі беларускасці ўкраіне спрадвечнага партызанства, пра жывую нязгоду да мёртвай фірмы, пра то, як з беларусаў рускіх рабілі ды не вырабілі. У мінулым выпуску былі пярэстыя 90-е. Папса на ўзлёце, змрочныя паэты ды хірург са стрэльбай, на чарзе нулявы. Новая тэма – партызаны-дынаміты, новыя ролі. Кіна няма. Пачнем, як заўжды, з агляду эпохі чарговы прыпынак 2001. Галоўная падзея – шокавы атракцыён 11 верасня, найбуйнейшы тэракт у гісторыі Злучаных Штатаў. Самолеты, захопленные радикалами, раздзяўблі сусветны гандлёвы цэнтр у Нью-Йорку і атакавалі Пентагон. Больш за 3000 ахвяраў. Таму ў агульным спісе падзей года пераабранне Лукашэнкі на чарговы тэрмін падалося нявінным жарцікам, дробнай недарэчнасцю. На экранах было што паглядзець. Глядацкую любоў здабылі эпічны ўладар пярсцёнку, цынічны Шрэк і пяшчотная Амелі. Сярод сінглаў вылучаўся Клінт Іствуд, мульцяшнага гурту «Гарэлас». У лік лепшых альбомных артыстаў трапіў Лінкін Парк. Сышлі з жыцця ціхі Біл Джордж Харрісон і актор Георгій Віцин, а нарадзілася спявачка Білі Айліш. Ніл Гейман напісаў амерыканскіх багоў, пачала працаваць Вікіпедыя. А што ў нас? Ну, як заўжды. Абнуленне і перазагрузка. У нулявых не здаралася беларускай рэвалюцыі. Затое адбыўся канчатковы падзел сфер прысутнасці. Альтэрнатыва дазваляла дзяржаве гандляваць умоўнай стабільнасцю, а дзяржава дазваляла альтэрнатыве жыць ніжэй радараў. Фактычна паўсталі две плыні сэнсаў – смеццевая культура-індустрыя і крэатыўны андэрграунд. Першая жыла на дзярждатацыях, вырабляла нечытальныя кніжкі, пластык-попс і дурное кіно. Другі – крошыў сквозь культурніцкі сметнік, ператвараючы хлуд у песню. Два вымярэнні нулявых. Смеццевы гон, партызанскі джаз. Кропка адліку менавіта 2001. Слушай з пацаном Сергея Лобана. Малая, ну что ты делаешь? Дай мне телек посмотреть. Там презик выступает. Сейчас будешь про оппозицию говорить. Поприкалываемся. Нібыта банальны ход. Зноў расейцы запрашаюць зрабіць нам кіно, а вось і не. Бо запрашала не дзяржкіно, а анархісцкая суполка навінкі, культурныя фрыкі еўрапейскай загартоўкі. А ехаў да іх не чарговы масфільмавец. Лобан паспеў адзначыцца як актывіст клубнага руху і адмысловец моладзевага ТБ. Так перастрэліся маскоўскі кураж з менскай шызой. Што атрымалася? Шурпаты кінакомікс з фельетонна-палітычным ухілам. Знаёмыя твары з багемнай тусоўкі, жартачкі ды прыколы, хіткія прыкметы часу, монтажныя стыкі з анімацыйнымі дамалёўкамі, брутальны шансон і татарны сцёп. Вот при каких экстремальных обстоятельствах я познакомился с Настей. Такой погони ни в одном боевике не увидишь. Шаленства нефармалаў? Магчыма. Але акурат так 2001 выглядала творчая свабода. І першы важкі цвік у труну беларусфільма. Дзяржаўнае кіно больш не прыкідваецца народным, а народнае – дзяржаўным. Где ты был? Пиво пил. Але далей нас чакаюць бульба-вестерн, шпіёнскія жарсці ды сада маза з валадаркі. Кіна няма. Навінкі прыйшлі ў кіно з грамадскага актывізму і французскіх фотакоміксаў. А вось Андрэй Кудзіенка быў трушным кінарэжысэрам з адпаведным дыпломам. Вывучаў кінаавангард, здымаў паціху нешта сваё, а потым з ім здарылася акупацыя містэрыі. Не так. З Кудзіенкам здарылася акупацыя. А з акупацыяй здарыўся беларусі. Ну что, братка, мы ж с тобой тутейшие, так? Я так мяркую. Жить тебе нема на что, правда? А я табе
Больно не зраблю. Мы ж свои люди. Так? Не крудуй. Кузьменко разом з молодим сценаристом Сашем Качаном придумали фільм «Складанку». 3 новели, сказні герої, зрухи у часі, ну чисто тарантінівське кримінальне читво. Але наша. Війна, немці, пошуки білоруськості, спречки про вокал артистки Орлової і кіно, якого нема. А я, Ну, пошла. коли война скончится, пойду учиться, как кино робить. Какое кино? Немецкое? А какое? Советское? Наше кино. Белорусское. Это ты дурный. Петро. Нема ніякого білоруського кіно. І не буде ніколи. Ну, пошла. Ну, вошла! Формально военная драма, альбо бульба-вестерн, по сутнасці экзістэнцыяльны трактат пра жыццё пад чужой уладай і непазбежнасць супрацьстаяння, пра тое, што кожная акупацыя не назаўжды і пра дзіўную краіну, з якой ніяк не развітацца. Ты ведаешь, кто мой прадед был? Кто? Якуб Лойка. Ну и что? Бабка казала, як ён пацалаваў жонку, дзяцей. Узяў касу, сеў на коня і паехаў да Каліновскага воевать. С кем воевать-то? Что? Воевать с кем поехал, спрашиваю. А, ясно с кем. С москалями. Ну и как повоевал? Поехал и не вернулся. Ну и правильно. На великий русский народ залупаться нехер. Что? А ты на Якуба Лойку не залупайся! Да я тебя, сука! Кузьменко сам здолеў знайсці фінансаванне, а калі дзяржпрыёмка пачала рэзаць матэрыял, вынес яго на сабе са студыі. Чыста па-партызанску. Гатовы фільм хутенька забаранілі, а вось усходнія суседзі, наадварот, запрасілі на маскоўскі кінафэст. А на вокладку DVD-рэліза цынічна дадалі налепку «Запрещено Мінкультам РБ». Сметнік не ведае, што ён сметнік. Ён проста жыве як можа і не шукае варыянтаў, бо якія варыянты ў смеці. Шумавая кінаіндустрыя нулявых існуе як узорнае дзяржпрадпрыемства, то бок засвойвае сродкі і лепіць справаздачы. Гэта кіно без стылю, бо той сканаў яшчэ ў 70-х. Без ідэі, бо рэжым упарта жыве назад. І без глядача, бо глядач яго не замаўляў. Дык вось вам пара мёртвых стужак шумавой індустрыі. Першая – Анастасія Слуцкая і Юрія Елхава. Наіўная спроба зрабіць нацыянальны блокбастер з лайна і палак. Ось так. Не напруживай руку, княгиня. Учися. Можа, калі-небудзь гэта ўратуе тваё жыццё. Калі б татары ведалі, што ў нас ёсць гэткі ўдалы воіны, яны б ніколі не сунуліся. Рэжысэр Владзімір Янкоўскі сышоў з праекту з нагоды немагчымасці яго рэалізаваць наяўнымі сродкамі. Вопытны аператар Елхаў ахвоча прыняў эстафету і выдаў добрую дозу тыповага беларусфільма. Без слёз глядзець немагчыма. Усё кепска. Фердинанд, мне патрэбны баявыя даспехі і меч. Пітя, Ой, цяжкая. пыці. Княгиня, калі табе перашкаджаюць камары і мухі, скарыстайце феер, а меч павінен быць цяжкі. Ім сякуць галавы, а не капусту. Я валодаю мячом не горш за мужчын. Майн год. У баі неабходна сіла. Баі патрэбны спрыт, розум і хітрасць. Выкаваць мне меч. Шафоль, як ты смееш перечыць княгине?
И она мне платит не за ласку, а за працу. Казочку про героичную княгиню не ратуюсь ані бойовая Света Зеленковская в железных доспехах, ані московский Тарзан. Хулиганы з навінак, зрэшты, зарабілі перагучку стужкі пад шыльдай Александры Шклоўскай. Як на мяне, дарма. Гэты фільм выдатна забівае сябе сам. Шкада. 100 гадоў назад пры Грунвальдзе нашы продкі былі больш разумнымі. Другі прыклад з мертвага кіно нулявых – «Шчыт айчыны». Дэбютант Денис Скварцоў шчыра падзяліўся з гледачом сваімі найлепшымі здабыткамі, шчыльным знаёмствам з голливудскім кіно і чырвона-зялёным патрыятызмам. Борис Игнатьевич, мы с вами знакомы не один день. Да уж. Невероятных усилий стоило вывести вас на такую замечательную исходную позицию. Вы прекрасно представляете свое будущее в случае успеха нашего очень даже не безнадежного дела. Мы должны получить доступ к информации, которая значительно изменит геополитическую ситуацию в Европе. Однако, в случае успеха вы будете желанным гостем в любой стране. Да, в любой стране. Исключая разве что эту. Гонік атрымаўся чарговы мутант. Пераказ штатаўскіх фільмаў пра дзяўчаты самалёты на мове квазісавецкай палітграматы. Топ-ган колеру нашай ваяўнічай незалежнасці. Усё смачна, як напой Бураціна. Юнак знаходзіць суперзброю, на яго палюе супершпіён, а вакол дзяўчаты з пісталетамі, хуткія тачкі і гнілая інтэлігенцыя. Ляцяць бомбавозы, рукожаць танкі, а дзесьці там на маргінэсе НАТО пагражае славянскім народам. Дадамо блёкую карцінку, прапагандысцкі шал, шаблонную драматургію і фатальную любоў да сярэдняга плану. Акторы сабраліся нібыта неблагія, але ім няма што рабіць разам. А размовы лепш зусім не слухаць. Шпіёны, замовы, выкраданне сакрэтаў. Вы гэта сур'ёзна? У меня такое впечатление, что где-то подвох. Вы что-нибудь слышали про щит Отечества? Параноик чертов. Хацелася, пэўна, зрабіць цікава ды прыгожа, аднак атрымалася, як у вядомым прыслоўі. Як не чакаць дзечы вазок з гэтай лінейкі сыдзе адно аўтамат Калашнікова. Лейтенант Старжинский. Я. Надо сказать, вы нам продемонстрировали хорошую технику пилотирования. Да, просто летчик. Летчик, но не боевой. Все контрольные точки пройдены с опозданием. Что это значит? А это значит, что задача не выполнена. Может, пойдем отечественный кинематограф поднимать? Вычарпанасць олдскульнай кіношнасці была відавочная нават для яе гадаванцаў. Вось і выпускнік майстроўні Птушука Александр Кананович вырашыў абнавіцца праз шалёны коктейль чужых стылістаў. Кто? Я тебя спрашиваю, ты кто? Иван. Какой Иван? Индюков. Стоп, дебилы! Кананович ахвяра эпохі. Бо нулявыя хісткі ды няўлоўныя прыватныя пошукі нябачанай краіны, якой, магчыма, ніколі і не было. Масква крычыць грымчэй за твоё сэрца. Грошы перманентна ператвараюцца ў пустыя паперкі. Дзяржава сышла ў тэлевізор, ніхто не чуў пра Акудовіча, і вельмі хочацца набыць футбольную каманду. Зачем мне такой автобус? Возить футбольную команду. Какую футбольную команду? Вашу. Як быць? Прыляцець у адказ.
да назваць паўнаметражны дэбют адпаведна «Дасціш, фантастіш» і паняслось. Глядзім па складніках. Наперш фірмовая беларусфільмаўская закаханасць у вёсачку. Да таго сюжэт з амерыканскай кніжкі. Почитать не хотите? Далей Леон Артурович на ружовым танчыку, Наста Шпаковскую садама за гарнітуры, плюс херо карикатурных італьяна, а яшчэ Глючны Менск, Народны суд, ружовы прычасон ды дэнс па наваладарцы. Скажаце нешта зашмат? Так. Скажаце, штосьці не клеіцца? Вядома. Скажаце, што з гэтым рабіць? Ды што ты зробіш? Камянович назваў свой стыль кінагістэрыка. І знянацку выдаў чоткі аўтапартрэт эпохі, часоў ідэйнай пустэчы ды эстэтычнай безнадзейнасці. Кіна. Нема. Нулявыя дзеляць кіношнікаў на партызан-дынамітаў. Першыя жывуць свой час і шануюць свабоду выказвання, другія падселі на іглу маскоўскіх замоў і дзярждатацый. Аднак перамагчы не здолеў ніхто. Наміты зніклі ў сыральных прасторах, партызанам накучылі дыверсій, а іншых варыянтаў не знайшлося. Спасылкі на фільм і выпуску, як заўжды, у апісанні да гэтага відэа. Глядзіце кіно, каментуйце, стаўце падабайкі і падпісвайцеся, каб не прапусціць наш апошні трэк «Неверагодныя дзесятыя». Мядзведзі ў камзолах, рокмены на колах, крышталь на продаж і квіткі на цёплыя выспы. Глядзім разам. Пакуль.